ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Дорогие браты и сестры, подчас этой святой мши мы молимся и просим Бога Всемогутного Божие благословение для молитовных супольностей, оружия Мати Божией Шкаплерной и оружия Мати Божией Востробрамской. Нехай Пан Бог благословляє и дякую им за их молитву. Просим опеки Панны Марии, Яйца Фабияна и дару Духа Святого и Божией ласки здоровья для Ивана з нагоди дня народження. Божого благословения, даров Духа Святого, опеки Матери Божией, Яйца Фабияна и здоровья для Дениса з нагоди дня його народження. Божої ласки и опеки Матери Божией худшейшего выздоровления для Софии Воротынцевой, даров Духа Святого для лекаров. И прошу вечный супокой для Юрия Раухуць, год после смерти Витальда, и Марии Янковских, всех померлых семьи, Марты Барташевич, Виктора Мечислава, Виктора Барташевича, Леонарды и Вацлава Загорских. Перепросим Бога за наши грехи, каб мы с чистым сердцем могли удельничать у этой святой ахвяры. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием.
нехай змилуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі упокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, як ім'я риш на себе, грехи світу, змилуйся над нами, як ім'я риш на себе, грехи світу, принимание наше, яки сядешь правоучайца, змилуйся над нами. Бо толькі Ты святый, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйший, Иису Христе, з Духом Святым у хвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Боже, Ты все наказы святого закону заснаваў на любові да Цябе і ближніх. Дай нам силы заўсёды выконваць Твою волю, каб мы могли досягнуть жыцця вечнага праз Пана нашага, Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святого, Бог праз усе векі вечныя. Аминь. Сядайте. Читання книги мудрості. Безбожники казали самі собі: «Зробім паску на справедливого, бо ён безкорисний для нас, і противиться нашим учинкам, докарає нас у грахах супроть закону, винуватить нас у грахах супроть нашого виховання. Побачим, ці правдиве слово ягоне, і проверим, що буде при сконі ягоным. Бо калі справедливы гэта Сын Божий, то Бог абароніць яго і вырве яго з рукі праціўнікаў. Праверым яго знявагаю і мукаю, каб пазнаць яго лагоднасць і выпрабаваць яго цярплівасць. Асудзім яго на ганебную смерць, бо, як ён кажа, паклапоціцца аб ім. Гэта Слово Божие. Дякуем. Падтрымлівае Пан маё жыццё.
нині мають Бога перед собою. Підтримливає Пан моє життя. Вось Бог допомагає мені, Пан підтримливає моє життя. Я доброхотно принесу Тобі ахвяру, подякую Твоєму імені, Пане, бо яно добрає. Підтримливає Пан моє життя. Читание послания святого апостола Якуба, умилованные, где зайздрость и сварливость, там безладдзе и всялякая лихая справа, а мудрость, якая приходит звыш, найперш чистая, потым миролюбная, лагодная, покорливая, полная милосердности и добрых плодов, бессторонняя, некрыводушная. А плод справедливости сеють у спокой тыя, кто чинит спокой. Адкуль у вас войны і змаганні, не інакше, як спрагнення ў вашых, якія змагаюцца ў частках целаў вашых. Прагнеце, а не маеце, запіваеце і заздросціце, і не можаце атрымаць, змагайцеся і ваюеце. Не маеце за таго, што вы не просіце, просіце і не атрымліваеце, таму што дрэнна просіце, каб растраціць на свае прагненні. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Бог покликал нас праз Евангелие для досягнення хвали нашого Пана Ісуса Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Марка. Хвала Тобі, Пане. У той час Єзус і його вучні вийшли і проходили праз Галілею. І Єзус не хотів, каб нехта ведаў, бо вучыў сваіх вучняў і казаў ім, што Сын Чалавечы аддадзены будзе ў рукі людзей і заб'юць яго, і забіты ўваскрэсне праз 3 дні. Але яны не разумелі гэтых слоў, а спытацца ў яго баяліся. Прыйшоў ён у Кафарнавум, і калі быў у доме, спытаўся ў іх, пра што гэта вы ў дарозе разважалі. Яны маўчалі, бо па дарозе разважалі паміж сабою, хто большы. Сеўшы, ён паклікаў 12 і сказаў ім, калі хто хоча быць першым, няхай будзе з усіх апошнім і ўсіх слугою. Потым узяў дзіця, паставіў сярод іх і, абняўшы яго, сказаў ім, хто прымае аднаго з такіх дзяцей у маё імя, той мяне прымае, а хто мяне прымае, той не мяне прымае, але таго, хто паслаў мяне. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сядьте, калі ласка. Дорогие браты и сестры, сегодня выходит такая цікавая идея из Евангелия. Мало что познать Христа, але треба познать, что Он хочет нам сказать, як Он приносит для нас свою добрую новину, тое, что Он нас вучить. Вот это вельми важно. Бачим, Христос ідзе і повучає вучняв, говорить про тое, про свою смерть,
пра сваё ўваскрашэнне. Мы ведаем, што ўваскрасенне – гэта галоўная праўда хрысціянскай веры. Галоўная наша праўда, святы апостол Павел так і сказаў: калі б Христос не ўваскрос, то наша бы вера ўся была марнай. Гэта галоўнае ў нашай веры. Христос намагаецца сказаць сваім вучням пра вось гэтае галоўнае, але вучні заклапочаныя пра сваё. А чаму яны заклапочаныя? Я так, разважаючы над гэтым, думаў, а таму, што яны не бачылі іншага жыцця. Яны бачаць толькі жыццё гэтага свету, у гэтым свеце толькі вось лічыцца у часы Езуса Хрыста нават лічылася толькі кім ты будзеш у гэтым свеце, каб ты меў уладу, каб ты меў нейкія фінансавыя сродкі, вялікія фінансавыя сродкі. І сёння тое сама засталося. Заўсёды вось асаблівым чынам не то, што там гавораць, як добра жывуць у сям'і, ці які добры чалавек, як ён верыць у Бога, але заўсёды хацелася пахваліцца ў сённяшні свет, кім гэты чалавек ёсць, насколькі ён багаты, насколькі ён знаходзіцца ва ўладзе. Я мімаволі, знаеце, не так давно проляцеў фільм перад вачыма «Белае сонца пустыні». Напэўна, вы ўсе знаеце гэты фільм. Там як этот красноармеец вядзе гэтых жонак по пустыні, выводзіць, дзе ён іх узяў, толькі непанятна, але выводзіць гэтых жанчын, сколькі іх там было гэтых жанчын, і у пэўны момент гэты ўжо лічаць яго сваім гаспадаром, і там есть такая сцэна цікавая. Ён іх вучыць пра міравую рэвалюцыю, ён іх вучыць, што яны таварышчы, ён іх вучыць, што яны маюць такія самыя правы. А пэўны момент малодшы, ён гаворыць, ты будзеш старэйшай тут, ты будзеш там кіраў. Все, а яна адразу кінула все. Ён мяне, гаворыць, любімай жэной назначыў. Вот так. Можа гаварыць, што хоча, вучыць, што хоча, а ў іх вось тое, што кім яны былі, тое на уме, у якім асяроддзі яны жылі. І яны неяк, ім цяжка пераскочыць через гэта, што рэвалюцыя міравая началася, а тут это самае. А ім вось яны разумеюць толькі вось пэўны ўзровень. Таксама вучні Езуса Хрыста, яны разумеюць пэўны ўзровень, а Христос ім гаворыць пра воскресенне. Можам сказаць не толькі пра міравую рэвалюцыю, пра вселенскую рэвалюцыю ён гаворыць. Пра тое, што вось у воскресенне прыйшла, дзе ж яны адразу гэта зразумеюць? Яны ж хочуць быць там адзін прэм'ер-міністрам, другі міністрам іностранных дел, трэці гэтым хоча быць, трэці банкірам хоча быць, чацвёрты міністрам фінансам і так далей. А тут ён гаворыць, што трэба памерці і ўваскрэснуць тады. То есть для іх слова памерці было гэта неасягальнае. Навошта жыць тады, як трэба памерці? А чалавек не разумее, што ён павінен прайсці праз смерць, каб атрымаць уваскрасенне. Місія Езуса Хрыста, яна вечная місія, не там часовая, не заключаецца толькі ў гэтым свеце. А гэтая місія сусветная. Гэтая місія не толькі сусветная, яна не мае часу, яна па-за часам. І вось гэтаму чалавек вельмі цяжка павінен, бо ён жыве на гэтым свеце. І вось прыняць Хрыста, прыняць, вось як кажа Христос, Христос кліча дзіцятка, паказвае, абняўшы, сказаў, хто прымае аднаго з гэтых дзіцят у імя маё, той мяне прымае. Далей, а перад гэтым Христос гаворыць, што кажа, калі хто хоча быць першым, няхай будзе з усіх апошнім і ўсіх слугою. Гэта зусім так цікава, як гэта можа, як гэта быць слугою. Адзін з тытул папы рымскага на сённяшні дзень называецца такім: слуга слугаў Божых. Слуга слугаў Божых, гэта адзін з тытулаў папы. А адкуль гэты тытул аб'явіўся ў папы? Калісьці ў пачатку 6 стагоддзя, 500, папа Григорый Вялікі, быў такі вялікі спор
паміж патрыярхам Константинополя, бо патрыярх Константинополя – гэта сталіца, патрыярх сталічны, як кажуць. А що там Рим? Рим уже став нейкий такий городок, і особо такого значення не мав, а тут же Константинополь, столиця, там живе імператор, імператор сам вибирає патріархів. Як він може бути, як він патріарх гэтага города може бути таким ніжейшим за кого? Він навіть тоді прийшов, ось гэты титул на патріархів, екуменічний патріарх. Это что значит? Это значит сусветный, вселенский патріарх. Патріарх, який об'єднає, у яким об'єдновуються всі. Хоча Константинополь не був ніколи апостольською столицею. Ось, а тоді Григорій, ось, каб цей спор вирішити, а папа Григорій був монах, і він був вельми побожний чоловік, і тоді костел вельми моцно розвивався, ось у такої побожності. И познание Иисуса Христа, принимая титул «Слуга», ты там великий, а я вот слуга слугов Божих. Слуга слугов Божих. И скажу щиро, ось после этого здарения, як папа принял такий титул, усе споры, хто більше, хто менше, якби зупинилися на гэтым. Тобто, історія має такий факт і таке свідчення. Я так само, розважаючи над Євангелієм, успоминаю образ святой матки Терези з Калькути. Ми про її вельми добре ведаємо. Навіть є такі виказування. Теж мені знайшовся чоловік, який робить милосердя, робить добро. Мать Тереза говорить на таких людей, може тепер менше, але колись більше, якби і трошечки трохи якби показуючи, що ось такі добродушні, ті, що у кавичках буває часами, ті, що, але поглядім на гэтага чоловіка, до кого гэты чоловік прийшов. Гэты чоловік прийшов до людей саме більш адкинутих у гэтым світі, людей, які валялися у смітті. Людей, які паміралі ў гэтым смецці, адкінутых грамадствам, ніжэйшай касты былі. Гэты чалавек прыходзіў і нічога асаблівага не рабіў, цягнуў гэтых людзей дзесьці ў одно месца, абмываў і дазваляў ім дастойна хаця бы памерці, як чалавеку. Бо святы Павел апостол сказаў пра цела чалавека: «Вашае цела – святыня Духа Святога», дарагія браты і сёстры. Вось гэта мы так само повинны разважать. То есть Христос сегодня праз Евангелие не только показывает, як вучні, бо вучні ценять його, ценять, ще як ценять, але як вони повинні відноситися до його науки. Ось так само для нас это такое натхнение. Як мы относимся до науки Иисуса Христа. Мы Христа ценим, у нас образы висят Христа. Крыж висить. Мы ценим Христа на крыжи, мы ценим крыж. Але, дорогие браты и сестры, якая наука плыве с крыжа, якая наука плыве з Евангелия, насколько мы эту науку приймаем. Тут заўсёды такое питание. И мне вельми сегодня подобается читание с послания святого апостола Якуба. Вот, якби апостол Якуб говорить до християнов, до тих, на кого скеровує, і до нас так само, якими ми повинні бути, як ми повинні віднестися і до гэтага света, і як ми повинні віднестися до ближнього. Каже: «Дорогие, где зайздрость и сварливость, поглядите, зайздрость и сварливость, там безладье и усякая лихая справа». Зайздрость и сварливость. Часами у наших семьях, дорогие браты и сестры, есть зайздрость: муж до жонки, жонка до мужа. Зайздрость, кто з них там будет командовать у семьи. И начинаются свариться. Это не уступить, это не уступить, это. У Библии все ясно написано. Почитаем Библию и почитаем Новый Заповет, и нам будет ясно, что каже святый Павел апостол, каже Христос у відносинах до мужчини, жінки, жонки, мужа. І я міркую і до дітей. Коли біблійні, будемо уживати біблійні засади, або біблійне, то, що в Біблії написано, у нашої щоденності, все стане на своїй місці.
Где зайздрость и сварливость, там безладдзе и усялякая лихая справа. А мудрость, якая приходит звыш, найперш чистая, потым миролюбная, лагодная, покорливая, полная милосердности и добрых плодов, бессторонняя, не криводушная. А плод справедливости сеють у спокою тыя, хто чинить спокой. Хто чинить спокой. Поглядите, якія цікавыя словы. Што гаворыць? І гэта, калі мы паразважаем і над нашым жыццём, і над нашай штодзённасцю, паглядзім, што сапраўды гэта так. І гэта не толькі да сям'і адносіцца, гэта і да грамадства адносіцца, адносін міжнародных. Адкуль у вас войны і змаганні? Пытаецца святы апостол Якуб. Не інакш, як з прагненняў вашых, якія змагаюцца ў часткаў цела вашых. Прагнеце, а не маеце. Забіваеце і зайздросціце і не можете атрымаць. Змагаецеся і ваюеце. Не маете з-за того, что вы не просите. Просите, просите и не атрымліваете, тому что дрэнна просите, каб растратить на свои прагненні. Бачым прагненні, якія выходзяць з цела чалавечага, не з душы. Бо прагненні душы да святасці, мы знаем, чым канчаюцца гэтыя прагненні, прагненні цела, прагненні душы, чым канчаюцца. Если прагненні цела закончваецца заўсёды войнамі і змаганнямі, а прагненні душы заўсёды закончваюцца, прагненні душы Бога закончваецца святасцю і добразычлівасцю, мудрасцю закончваецца. Поэтому паглядзіце кароткі урывак, а як добра дае усю навуку Езуса Хрыста, як мы павінны жыць, што мы павінны рабіць, як мы павінны успрымаць тое, што Христос нам гаворыць. І нехай Пан Бог усемагутны дапаможа нам і благаслаўляе. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога, Айца усемагутнага. Да нашага нябеснага Айца праз пасрэдніцтва яго мілаванага Сына ўзнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святога Айца, каб яго аўтарытэт быў моцною падтрымкаю для людзей, якія шукаюць праўды. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў нашай краіны, каб яны кіраваліся прынцыпамі справядлівасці і дабра. Цябе просім. Молімся за людзей, якія шукаюць праўды,
каб яны знайшлі яе ў Езусе Хрысце. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, якім пагражае развод, каб яны знайшлі дапамогу ў Хрысце, які благаславіў іх сужэнства. Цябе просім. Молімся за вайскоўцаў, каб, выконваючы свой абавязак перад айчынай, яны не забываліся пра свае рэлігійныя абавязкі. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных у імя Пана, каб наша вера ўсё больш умацоўвалася і прыносіла трывалы і прыгожы плён. Цябе просім. Нехай Пан Бог усемагутны благаслаўляе наши малітоўныя групы, Ружу Маці Божай Шкаплернай, Ружу Маці Божай Старабрамскай. Цябе просім. Просім апекі Панны Марыі, Яйца Фабіяна, дароў Духа Святога, Божай ласкі, здароўя для Івана з нагоды дня нараджэння. Цябе просім. Божага благаслаўлення, дароў Духа Святога, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, Яйца Фабіяна, здароўя для Дзяніса у дзень нараджэння. Цябе просім. Божай ласкі, апекі Божай Маці, хутчэйшага выздараўлення для Софіі Варатынцавай, дароў Духа Святога для лекараў. Цябе просім. Няхай Бог усемагутна дарыць радасцю нябеснага валадарства Юрыя Раўкуць, Вітальда Марыю Янкоўскіх і ўсіх памерлых сям'і, Марту Барташевіч, Віктара Мечыслава і Віктара Барташевічаў, Леонарды і Вацлава Загорскіх. Цябе просім. Прашу Бога Всемагутнага за супакой у свеце, святло Духа Святого для тых, ад каго залежыць спыненне войнаў. Цябе просім. І за ўсіх нашых ахвярадаўцаў, за ўсе нашыя справы, няхай нашым ахвярадаўцаў Пан Бог благаслаўляе. Няхай усё, што мы робім і пры парафіі, Пан Бог таксама благаслаўляе, бо гэта ўсё на карысць, на духоўную карысць нашай супольнасці парафіяльнай нашага горада. Просім Божага благаслаўлення і заступніцтва Айца Фабіяна над усімі нашымі справамі. Цябе просім. Я малюся таксама за людзей несправядліва асуджаных, за людзей пакрыўджаных, за людзей, якія пакутуюць ад розных ад непагадзяў. Прашу Божага благаслаўлення сілай моцы вытрываць выпрабаванні. Цябе просім. Пачуй, Пане, нашыя малітвы, дапамажы нам выконваць Тваю волю ў штодзённым жыцці праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сядайце, калі ласка. Моліцеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Милосердний Боже, ласкаво прийми дари свого люду.
І учеников у найсвятейшем сакраменте мы отрымали ласки, яких сыновним довером прагнем праз Христа, Пана нашего. Амен. Пан з вами. И с духом Твоим. У гору сердце. Возносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Вот благо и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва слушна і збагавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу разам з імі, склікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Осанна на вышиня, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышиня. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святого Ты ўсё оживляеш, асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў неба ў шэсці і чакаючы ад другога прыцця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым,
стали одним телом и одним духом у Христе. Нехай Ён сам учыніць нас вечным даром для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвятейшай Паннай Богородицей Марыі, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, со святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и усими святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавы мацаваць у вере, любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, со слугой Твоим папам нашим Францішкам, біскупам нашим Юзефом, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивый да просьбаў гэтай сям'і, якая по Твоей волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Твоих, наших памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Твоей адышоў з гэтага свету. Милостиво прими владарство Твое, где и мы спадзяемся быть, каб разом з імі заўсёды радоваться Твоей хвале праз Христа, Пана нашага, праз якого адорваеш свет усялякімі добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойча, всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки и вечные. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, який живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Божий,
Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде здорова душа. Я добрый пастырь, и ведаю моих овечек, и мои овечки ведают меня.
Боже нашойче, заўсёды падтрымлівай Тваей дапамогай тых, каго ўзмацняеш сваім сакраментам, каб мы, дзякуючы таямніцы, у якіх удзельнічаем, спазналі ў нашым жыцці плён адкуплення праз Христа Пана нашага. Святый Арханёле Михале, беражы. Сядьте, коли ласка, дорогие браты и сестры. У понеділок, 23-го, успомін святого Піо з Петральчина, святара. 27 вересня, пятница, успомін святого Винсента де Поля, святара. Дорогие, у нас есть, особливо относится это к ружанцовым колам, симпозиум ружанцовый в Могилеве 5 числа. Ну, добре було б, каб, хоча б нейкую делегацію, я так зделегую так само мікроавтобус, хоча каб була нейкая делегація з нашої парафії, некалькі асобаў з колаў ружанцовых, хоча б по одной асобы з кожного кола, і каб паехаць на гэты сімпозіум, хоча б столькі. Калі хто можа сваім транспартам паехаць, калі ласка сваім, але прашу так, подумать, постараться быстрее подумать, сказать ксяндзу на працягу этой тыдні, каб я мог сказать, что скольких людей будет там з нашей парафии. Святая имша понедельник, середа 19, вторник, четверг, пятница у 9, у суботу 9:19, у неділю, як звичайно. Учора так я поглядел, что тут трохи детей есть, записывается на катехезу. Дякую тым бацькам, хто дбае пра гэта, пра тое, каб дзеці былі запісаныя на катэхезу, прыводзіце дзяцей. Дарагія браты і сёстры, гэта, вы ж таксама павінны разумець, што гэта парафія таксама за гэта ўсё матэрыяльна нясе адказнасць за катэхезу. Поэтому бацькі тоже дбайце пра тое, каб дзеці прыходзілі, бо гэта так, як кажуць, вельмі патрэбна і для жыцця, не толькі рэлігійнага жыцця, але жыцця як чалавека для дзяцей. Это вельмі патрэбна. Я вас прашу, каб вы дбалі пра рэлігійнае выхаванне сваіх дзяцей, бабулі, дзядулі. Таксама заклікаю вас, каб гэта ўсё неякім чынам вера пераказвалася пакаленнем, каб так не было, што уже растут дети, а еще до первой коммунии не было. И потом начинается ось, а як это там до первой коммунии. Не было часу. Часу, дорогие браты и сестры, у нас ніколи не будет. Заўсёды такое, як часу нема, треба еще нешта взять до работы. И тогда и так часу не будет, а и при нагоде еще нешта зробишь. Поэтому, коли ласка, есть расклад, таксама будзе сакрамент канфірмацыі, то есть бежмавання будзем падрыхтоўка. Ёсць заняткі в гэтым годзе будуць праходзіць па суботах, і расклад ёсць у супольцы на вайберы і на дошцы аб'яў, калі ласка. Я хочу шчыра падзякаваць тым, хто прыносіць і кветкі для ўпрыгожання алтара. Дзякуй таксама жанчын на гэтым тыдні, там некалькі чалавек прыходзілі, каб скласці доскі на касцёле, старым касцёле, там, где мы обновляем каплицу, где працы идут зараз раскопки. Амаль что раскопки все закончили. Один ахвярадаўца нам постарался ахвяраваць 4,5 тысячи рублёў на то, каб мы заплатили и за геодэзию, и за геологию. Я вельмі удзячны всем ахвярадаўцам, таксама тым, хто дапамагае, хто стараецца, каб таксама гэтае месца. Што як, пакуль мы што будзем рабіць там, нам трэба законсервировать, то есть зверху положить плиту над нашими раскопками, и пока на гэтым прыпынем нашу працу, будем далей праводзіць
праводзіць праектныя работы і каб потом, ну, што потом, ці гэта, кажуць, ці есть сэнс, ці не есть сэнс, дарагія браты і сёстры. Вы подумайте, што ўжо фундаменты і цоколь пачти што зроблены, яны гатовыя. А мы накрываем, і засталося толькі вось этот верхні этаж зрабіць капліца, капліца невялікая. То есть фундамент зроблены, сколькі вазіліся з фундаментам гэтага касцёла, подумайте адно, сколькі, напэўна, як фундамент добры, это намного лягчэй далей там дабудаваць тое, што будзе фундамент добры у касцёле. Поэтому капліца адбудуецца і будзе такая памятка для нас, што там касцёл быў і што там вось гэта ўсё, як кажуць, Божае благословенне. Дзякую вам шчыры за ваши ахвяраванні, што стараецеся ахвяраваць. Но я хацеў бы так троху пра ахвяраванні. Я тут размаўляў тоже з маімі людзьмі, якія дапамагаюць і дапамагалі нам пра касцёл. Яны згадзіліся дапамагчы яшчэ палажыць, зрабіць сходы, усе сходы ў нашым касцёле. Гэта, ну, такая даволі вялікая сума. Вялікая сума, гэта больш чым 10 тысяч даляраў выходзіць. А таксама папрасіў, каб дапамаглі ў новы свержань зрабіць алтарныя прыступкі ўнутры у касцёле. Там таксама каля 4 тоже дапамогуць і іншыя дапамогуць там яшчэ. Ну, але папрасілі, што вось няхай парафія, бо я прадставіў таксама і наш вітраж, які каштуе, мне даў, што за працу самого вітража 5,7 тысячы даляраў будзе каштаваць. Ну, няхай, кажа, можа, парафія пастараецца. Гэта не то, што зараз трэба сабраць, гэта хаця бы да Новага года трэба насабіраць тых сродкаў. І, калі ласка, буду я вельмі ўдзячны, там будзе і скарбонка на гэту тэму. І ну, за гэтыя месяцы пастараемся за 3 месяцы насабіраць, каб мы маглі разлічыцца за вітраж, які будзем выконваць. Там вітраж, дзе это чорная рама, вітраж, бо вітражнае сцякло куплена, гэта толькі на працы. Я буду ўдзячны за кожную ахвяраванне з вашай стараны, а таксама я буду старацца тоже, каб тут далей вось наш касцёл добра ўпарадкаваўся, тыя працы, якія зробленыя і якія будуць зробленыя, і той касцёл. Будзем старацца знайсці нейкіх ахвярадаўцаў, каб, ну, зрабіць маглі, каб у нас у Столбцах было ўсё максімальна зроблена. Там нехта вершык прыгожы напісаў, дзякуй за вершык, у вайберы, у чаце чытаў. Вось, у часопіс «Наша вера» ёсць, купляйце, калі ласка. І зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляє Бог усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Аминь. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Приславляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, якія пабожным євангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слово Твоё і ўдзяляючы святыя сакраменты.
А дары ласка і хвалы алтара слугу твайго айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёй апекай дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Аминь.